Навучи мяне, Божа, любіць усім сэрцам Цябе, Езу мілы, каб і душу Табе прысвяціць і не быць всё жыццё баязлівым. Ты мой Пан, Езу Христе, Ты дорога і правда і вечнае жыццё. Ты дорога і правда і вечнае жыццё. Навучи мяне, Божа, прымаць Твою міласэрную волю і ніколі не наракаць на сваю шматпрацоўную долю. Ты мой Пан, Езу Христе, Ты дорога і правда і вечнае жыццё. Ты дорога і правда і вечнае жыццё. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю всіх вас, поважані брати і сестри. Спочатку нашої Євхаристії представимо доброму Богу наші інтенції, просьби, з якими сьогодні приходимо до Його. Я буду молитися під час гэтай найсвятейшої ахвяри за померлих, за Вітковську Ядвігу, за померлих Вітковський Стефан, Валерий і Павел, а так само за усіх померлих сямей Вітковських і Сімашка. Просячи доброго Бога, ка пробачив усі їх грахи і ввел їх в володарство небесне. Перепросим теперь Пана Бога за наши грехи. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и пустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих и помножай их дары своей ласки, каб с живой верой, надея и любовью яны завсёды верно заховали Твои заповеди. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги пророка Михея. «Пасві народ Твой, Пані, ким Твоїм, овечек спадщини Твоєї, які живуть одні у лесі, сярод Кармелю. Нехай яны пасвяцца
у Башані і Галіадзе, як у ранішнія часи, як у дні вийстя Твайго, землі єгипетської, покажи нам цуди, які ёсць Бог, падобны да Цябе, які прабачае беззаконне і даруе правіны рэшты спадчыны сваёй. Ён не захоўвае навекі гнеў свой, бо ў міласэрнасці ўпадабанне Яго. Ён зноў злітуецца над намі, сатрэ нашы беззаконне і кіне ў марскія глыбіні все наши грахи. Ты захаваеш вернасць Якуба, праявіш міласэрнасць да Абрагама, як пакляўся бацькам нашым у даўнія часы. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Пане, Ты был ласкавый до своей земли, вернул с полону Якуба, даровал беззаконні свайго народа і закрыў усе грахі ягоныя. Ты адвярнуў усё абурэнне, спыніў сваю лютасць. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Однови нас, Божа, наш Збаўца, і спыні абурэнне сваё супраць нас. Няўжо Ты будзеш вечна гневацца на нас і пашырыш свой гнеў на ўсе пакаленні? Покажи нам, Пане, свою милосердность. Няўжо Ты зноў нас не ажывіш, каб Твой народ усцешыўся Табою? Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое збавленне. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Калі хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, кажа Пан, і полюбіць таго Айцец мой, і прыйдзем да яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус прамаўляў да людзей, маці і браты ягоныя стаялі звонку і хацелі пагаварыць з ім. І нехта сказаў яму: «Вось маці твая і браты твае звонку стаяць і хочуць пагаварыць з табою». Ён жа адказаў таму, хто звярнуўся да яго: «Хто маці моя і хто браты мае?» І працягнуўшы руку сваю да вучняў сваіх, сказаў: «Вось маці моя і браты мае, бо кожны, хто выконвае волю Айца майго, які ёсць у небе, той мне брат і сястра і маці». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте на хвилинку.
Мілая на Христе Пану, дарагія браты і сёстры, ужо вядомая для нас гэты атрывак з Евангелія, бо не так даўна мы чулі яе ў нядзелю. І вось, вяртаючыся зноў да гэтай тэматыцы, вельмі дзіўна. Для нас гэта вельмі дзіўна, што кажа Пан Езус сёння. Хто з'яўляецца маёй маці, братамі і сёстрамі? Вядома ж справа, правда? Дзеці могуць сказаць: вось моя мама, гэта моя матуля, гэта мой бацька, гэта моя бабуля і дзядуля, гэта мой брат, гэта моя сястра. Вядома, мы ведаем сваіх братоў, сясцёр, мы вельмі перажываем, калі хтосьці адыходзіць да Пана Бога у іншы свет. Гэта вядомыя справы. Але Езус не кажа нам сёння, што не трэба любіць сваіх бацькоў, дзяцей, родных. Не пра гэта кажа сёння Пан Езус. Ён кажа аб тым, што чалавек, які выконвае волю Айца майго, той з'яўляецца для мяне брат, сястра і маці. Волю Айца. А чаго хоча Пан Бог ад нас? Што Ён увесь час нам кажа? Кажа: любіць. Новы запавет вам даю. Любіце адзін аднаго. Паглядзіце, у старым запавеце колькі разоў Пан Бог нагадвае, дае новыя загады для людзей. Але тут Пан Бог нам дае толькі адно заданне: пачніце любіць. І вельмі добра сказаў пра гэта святы Аўгустын: любі і рабі, што хочаш. І сапраўды так. Калі чалавек сапраўды любіць, ён нічога не зробіць дрэннага для другого чалавека. Тое, аб чым мы казалі з вамі на апошняй нядзелі. Што гэта такое дабро, што такое зло? Зло — гэта адсутнасць дабра. Калі я забіраю любоў, забіраю дабро, вось тады пачынае дзейнічаць злы дух. Тады пачынае дзейнічаць д'ябал. Тады наступае зло. І вось Пан Бог нам дае: выконвайце волю маю. Я вас ужо ўсяму навучыў, усё вам перадаў. Вы маеце святароў, вы маеце святое пісанне. Пачніце гэта выконваць. І тады для мяне вы будзеце братам, сястрой і маці. Таму, дарагія браты і сёстры, пастарайся выконваць гэтую волю Айца, пачаць любіць. Пачаць любіць адзін аднаго. Калісьці ксёндз Пётр Паўлікевіч вельмі мудрую рэч сказаў, вельмі мудрую думку. Чаму я маю такога цяжкага мужа, жонку, брата, свата ці дзіця? Чаму? Таму што Бог дазваляе, каб ты навучыўся любіць. Калі ты навучышся такога цяжкага чалавека любіць, то іншы для цябе не будзе праблемай. Таму, дарагія браты і сёстры, захвочваю сябе і вас. Выконвайце гэту волю, пачынайце любіць адзін аднаго. Амен. Сабраную імя Хрыста, які называе нас сваімі маці і братамі, узнясём малітвы да Бога. Моліся святы касцёл, каб яго вернікі жылі, як адна Божая сям'я. Цябе просім. Моліся за людзей, якія не ведаюць Хрыста, каб, гледзячы на нас, яны пазнавалі Збавіцеля. Цябе просім. Молімся за тых, хто адпачывае, каб яны знайшлі час на сустрэчу з Хрыстом у асабістай малітве і чытанне святога Пісання. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за душы, якія церпяць у чыстцы, каб яны як найхутчэй дасягнулі шчасця ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся в інтэнцыі святой імшы за памерлых Віткоўскую Ядвігу, памерлых сямі Віткоўскіх Стэфан, Валера і Павел, а таксама памерлых за ўсіх памерлых сямі Віткоўскіх і Семашка, каб добры Бог прабачыў усе іх грахі і вёў іх валадарства нябеснае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы ахвотна слухалі словы Хрыста і выконвалі іх у жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш найлепшы Ойча, прымі малітвы свайго касцёла і благаславі нашыя сем'і праз Хрыста, Пана нашага. Амен. О Христе, узнесла я любовь, живи, упокой.
покорных, чистых сердцах, и просим скрухой наполняй почути наши и думки. О наш лагодный Володар, Тебе, Отцу Святому Духу, подяка вечная и хвала, нехай гучить нестомно. Амен. Нехай гучить нестомно. Амен. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийми ахвяры з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Усемогутный Боже, Ты усе ахвяры старого заповету зменил один досконалой ахвярой, прими дары отданых Тебе слугов, як принял дары справедливого Абеля и освяти их, каб тое, что кожный из нас клал на хвалу Твою и величи, послужило усім на збавление, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, Духом Твоим угору серце, взносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. На это и справедливо. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае суджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення,
Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові і разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі надзей на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Абранікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і прастаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і в Христі, Табі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас сяго злога, дай ласкаво супокой дні наши, да поможи нам милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны сялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твоего. І будь ласкавы згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканы на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты вошел да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова заховай мяне, кроў Христова напои мяне, о, вода з боку Христова обмый мяне.
пачуй мяне, у сваіх ранах укрый мяне, не дазволь мне Цябе пакінуць. Ад ворага злога барані мяне, у гадзіну смерці пакліч мяне, і дазволь да Цябе прыйсці, каб са святымі хваліць Цябе. На веки вечные, амен, на веки вечные, амен. Езу, дай силы, веди до Отца мяне, Езу, дай силы, веди до Отца мяне, каб окунуся я у Яго крыніцы. Амен. Езу, дай силы, веди до Отца мяне, Езу, дай силы, веди до Отца мяне, окунуся я у Яго крыніцы. Амен. Амен. Молимся. Просим Цябе, Божа, дапамажы милостиво Твоему народу, які Ты узмацніў на святейшым сакраментам, і учыні, каб ён, пакінуўшы старую прыхоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах праз Христа Пана нашага. Амен. Дзякуй, вялікі, дарагія браты і сёстры, за дар супольнай малітвы. На сённяшні вечар прыміце Божае благословенство. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Молюся за Тебе, Беларусь, за Твоих дочок и сынов, каб была помеж нами любовь. Я молюся до Бога и прошу, хай прийде до Тебе Божие Слово, хай сиде на Тебе, Божия радость увойде в наше сердце, да Бога любовь и доброта, Христова любовь. И хоть тяжкие дни існують, и шмат злога есть меж людьми, Божа, край наш прошу, не покинь, заховай от нещастя и граху. Хай прийде на Тебе Божие Слово, хай сиде на Тебе, Божая радость увойде в наше
нашие сердце, да Бога любовь и доброта, Христова любовь. Ангел Панський звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсюди, и навеки вечные. Амен. Святый Арханьоле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.